Гэта, напэўна, такі невялічкі спойлер, гэта, напэўна, і не апошні падкаст на мове пра мову, які мы запланавалі. Магчыма. Да, не будзем спойлерыць. Ну, Короче, так. Пачынаючы асноўную частку, я сёння прачнуўся, і са мной здарылася незвычайная. Твиттер, ён жа Ікс, ён же соцсетка Ілона Маска, сёння з ніхуя мне выдаліла аккаунт, якому 16 год. У мяне на аккаунце тыпу 35 тысяч твітоў, і выдалілі мяне за парушэнне правілаў, але праблема ў тым, што Twitter не кажуць, за парушэнне якога дакладна правіла ці на які пост мне нехта паскардзіліся. Вось просто ён піша, што мой аккаунт прыпынены. Ён адразу абазначае, што аккаунт не тое, што ён спынены, ён напісан, ён terminated, broke, тыпу ён статычна зламаны у мяне. Вось мяне немагчыма знайсці, на мяне немагчыма падпісацца, увесь архіў маіх твітаў, ён знік чамусьці, і я яго нават не магу выпампаваць праз настройкі прыватнасці. У гэтым у Еўразвязе ёсць закон, дзякуючы якому мы можем выпампаваць усе даныя, якія мы запампоўвалі ў сацыяльнай сеткі. Вось ён мне гэтага не дае. Я напісаў, там была спасылка напісаць у саппорт, але ж саппорт гэта ШІ. Вось, і хутчэй за ўсё блок я таксама атрымаў праз ШІ. Чаму мяне блокнулі? Хутчэй за ўсё я просто убачыў пост адной з нашых слухачак про тое, что яна выкладала фотаздымак свайго Nintendo Switch і напісала тыпу: «Якія у вас гульнявыя дзівацтвы ёсць нейкія?» Вось я напісаў, што я у Animal Crossing будую аўтарытарызм. Вось калі гэтыя грамадзяне не згодныя, я іх б'ю сякерай і высылаю з вострава. Вось, і хутчэй за ўсё, мне здаецца, мне за гэты пост просто прилетела по шапцы. Короче, мне выдалілі аккаунт, якому 16 год, на якім была 1000 подписчикаў, які, ведаеце, просто за 16 год накапала. Я, мне здаецца, усю гэтую тысячу у твар ведаю. Вось. І я, короче, не ведаю, што мне з гэтым рабіць. Я адмовіўся ад соцсетак некалькі ўжо месяцаў таму, я не вёў актыўную Twitter, я туды кідаў толькі спасылкі на падкаст «Першы гікаўскі». І атрымліваецца, што я больш не магу гэта зрабіць, і там меней чым там вось такая колькасць людзей даведаецца пра гэты падкаст. То бок у нас адваліцца, здаецца, нейкая частка, можа, слухачэй ці нешта. Я спадзяюся, што яны ўсе падпісаныя на наш телеграм-канал, хотел сказать мой. Вось што рабіць далей, не ведаю. Ну, мы з Вожыкам будзем посціць спасылкі на наступныя падкасты. Ну, так. Што рабіць? Кроспостинг рабіць. Ніякіх не буду рабіць новых аккаунтаў, 100% не хачу. Ніякіх трэдсаў у мяне таксама не будзе, таксама не хачу ў дупу гэта. Я, дарэчы, яшчэ і праебаў свой інстаграм аккаунт, я про гэта расказваў у тых падкастах. Вось, то бок я застаўся без сацыяльных сетак. Дзякуй Богу, у мяне яшчэ застаўся мой аккаунт на рэдзіце, якому 15 год. А то б было б вельмі крыўдна, у меня там 50к кармы. Нормальны такі Надрачыў. прапампаваны. Просто ты не Ну, спадабаўся вельмі дзіўна, Гроку. насамрэч, бо калі ў трэце, ой, у іксе, у твиттары напісаць тое ж самае пра людзей, мне здаецца, наадварот, Усё нармальна ты, будзе. калі у тебя галочка ёсць, то ты яшчэ грошы атрымаеш. Слухай, дакладна. Ну вось, і я ж не удзельнічаў у гэтай хвале посцінгу ШІ контента, дзе разапраналі дзяўчын, быў вот гэта ўся нюдзіфікацыя адбылася ці што. Папярэдні падкаст паслухайце, мы там про гэта размаўляем, ці прадпапярэдні, называется «Аператыўная нюдзіфікацыя». Дядька, просто Грок такі: «Клёвы нік, трэба сабе забраць». І всё. Так там, дарэчы, і нік не клёвы быў. Слухайте, а успомніце, як працуе мадэрацыя ў тыктоку аўтаматычная. Ён там знаходзіць парушэнні, якіх нават блізка няма, потым ты падаеш апеляцыю, і табе відэа разблокуюць. І ўсё. І ты такі: Ну і ладно». Ну, дарэчы, можа якую-небудзь реально апеляцыю падаць. Ну, я ж яе уже падаў, я ж кажу, яе разглядае ШІ. В этом праблема. Наступная тэма: «Рыцарь сямі каралеўств». Хто глядзеў, хто глядзіць зараз? Ой, не. Я Не? кінуў «Гульню тронаў». Я не скажу зараз, на якім сезоне, можа, трэцім, можа, чацвёртым. Гэта, І гэта было вось вот у год, зусім калі ён іншае. выйшаў. Гэта зусім іншае, гэта вось зусім не «Гульня тронаў». Гэта насамрэч, акрамя агульнага сусвета, да «Гульні тронаў», мне здаецца, не мае дачынення ні жанрава, ні стылістычна, ні таму, як вядзецца расповед, ні драматургіяй. То бок гэта вось зусім, зусім, зусім іншае. Таму я раю паглядзець, калі табе падабаюцца казкі. Вось гэта вось прыблізна па ўзроўню як «Уладар пярсцёнкаў» па вайбу, можа. Я ведаю, что «Волшебник там Земноморья». Я ведаю, что там дзед з вялікім дрыном. Так, там Гэта адзінае, што я ведаю. Фішка ў тым, што кожная серыя пачынаецца з таго, што нехта серыць, ці дзед з аграменным дрынам, ці Трэба глядзець, трэба глядзець. ці вось першая серыя пачынаецца ці другая серыя пачынаецца з таго, што серыць лошадь. Вось, і тыпу вось гэта шмат кажа пра гэты серыял. Я вельмі вам раю. Я чуў вось краем вуха, што нехта збіраецца яго перакладаць ці ўжо нават перакладае Ўжо на беларускую перакладаюць мову. Белмовію. Таму што я ў твітары паспеў, гэта адно з апошніх, што я паспеў зачапіць. Таму вось неяк так. Я з гэта, ну, я гляджу в орыгінале, таму што я вось гляджу, вось выйшла чацвёртая серыя, я адразу пайшоў глядзець у гэты же момант. Таму не гэта не чакаю беларускі пераклад, але здаецца, што я потым яшчэ раз, калі будзе агучка, я яшчэ і ў агучкі пагляджу. Вот вось, дарэчы, у Белмуві ён досыць аператыўна з'яўляецца, літаральна ў той жа дзень, максімум на наступны. Таму пару гадзін пачакаць, можа быць, калі не для цябе, то для кагосьці са слухачоў ёсць сэнс. Лёха, ты як, таксама не глядзіш? Калі? «Рыцара»? Калі? Калі? Ну ладно, да, пытанне знята. Можа, у мяне вельмі шмат часу у апошні час. Не, я бы з радасцю бы глядзеў і нават у субцітрах бы глядзеў. Але, ну, пакуль што ў прыярытэце, ну, блин, іншыя рэчы, трэба там агучкі рабіць. Ну так вось, можна і зрабіць. Рабі, рабі. Усім прывітання, падкаст «Першы гікаўскі». Хацеў бы я зноў сказаць, які гэта выпуск. Я зноў паглядзеў перад пачаткам і зноў забыў. Гэта такі падкаст, у якім мы вось з гаспадзінам Вожыкам, чалавекам Алексеем, можна да нават так сказаць, збіраемся раз на 2 тыдня абмяркоўваць усялякае гікаўскае, час ад часу не усялякае гікаўскае, як гэта, як кажуць, як Бог на душу пакладзе. Вось сёння у нас у гасцях Артём, ты ўжо падпісаўся, бачу, гэта папярэдні. Вось працягваем нашу добрую традыцыю. Артём чалавек незвычайны, таму што, зноў такі буду пералічваць, а ты ці што папраўляй. Ты чалавек, які працуе паўнавартасна перакладчыкам з ангельскай на беларускай, з расійскай на беларускую мову. Ты чалавек, які паўдзельнічаў і у перакладзе, і ў агучкі больш за 400 фільмаў і розных тайтлаў, якія выходзілі. Ну, тут прямо зашмат, ну, можа, Ну, сумарна глядзі. 100 якіх. Нет, я зайшоў да цябе ў тэлеграм-канал, вбіў у пошук, і вось пазначана было, што ты просто падпісаны Артём і што ты паўдзельнічаў так ці інакш, там вось 400 гэтых пазначэнняў было. Атрымліваецца, што дзесьці прыблізна ў 400 тайтлах ты паўдзельнічаў. Там, можа, не Ну, можа толькі быць, это фільмы. просто яшчэ і серыі анімэ, серыі серыялаў. Так. Ну, Можа быць. Але дастаткова шмат. Ты чалавек, у якога ёсць беларуская філалагічная адукацыя, і гэта тэма, пра якую мы таксама паразмаўляем. Што яшчэ? Нешта Гэта забыў. той чалавек, А, на дакладна. якім, ну, Кажы. гэта Кажы, той чалавек, на якім трымаюцца беларускія пераклады. На адзін з іх, давай так. У цябе ёсць мем-канал «Тупарылыя карцінкі». Вось ты пры гэтым займаешься стварэннем мемаў, а не толькі лакалізацыяй мемаў, як я Ну, в разумею. асноўным лакалізацыі, але Пра гэта мы таксама паразмаўляем. Мне тут яшчэ напісана наконт трасянкі і напісана наконт таго, што ты калісьці выказваў меркаванне наконт класічнага, не класічнага правапіса, але мы, я думаю, пра гэта паразмаўляем у кантэксце далей перакладаў і тых студый, якія гэта перакладаюць, агучваюць, таму што класічны правапіс таксама крыху уплывае на вымаўленне. Я яшчэ хочу дадаць, што Арцём займаецца стварэннем відэа-эсэ і відэааглядаў. Дакладна. З крышачку часам. І яшчэ у цябе быў тыкток канал, толькі Гэта правда, зусім даўно. Толькі вось я яго не мне не атрымалася яго знайсці зараз. Ну, все яшчэ ёсць, але я нічога новага не здымаю, просто часу няма. Вось пакуль у мяне працы не было, я здымаў, потым выпусціўся з універа, і все. А яшчэ я заўважыў, тыя, хто глядзяць відэаверсію, яны таксама, напэўна, заўважаць, што за спінай Арцёма знаходзіцца цікавая рэч музыкальная. Не, кнігі, гэта само сабой. То бок Арцём яшчэ мае Сінтэзатар? дачыненне да музыкі. Гітара тэрыс, той смактаў вялізны пеніс. Дакладна, ты ж яшчэ і лоу-фай пішаш. Ну, я крышачку. Там яшчэ І я нейкі таксама міні-сінтэзатар. лоу-фай пішу. Вагаюся туды-сюды, займаюся усім, чым толькі магу, а потым такі: «Блин, я даўно не пісаў музыку, я даўно не чытаў там штосьці». Нормально. У мяне таксама гэта здараецца, калі ты раз на паўгады такі: «А, блядь, я ж музыка, трэба хоць нешта сесть накідаць», вось, каб не было сорамна. Кароч, даволі такі нармальны паслужны у цябе спісак, і я вось хочу вось спачатку і до конца. Вось мой першы поінт такі: ты маеш адукацыю па беларускай філалогіі, і, наколькі я гэта бачу звонку, даволі шмат зараз перакладчыкаў, якія не тое што побач з універсітэтам не стаялі філалагічным, яны просто як бы вельмі шмат зараз перакладчыкаў, якія вось у іх ёсць DeepL, там умоўна чат GPT плюс слоўнікі, яны перакладаюць тэхнічна тэкст, потым гэта вычытваюць два-тры разы, праходзяцца па слоўніку там, дзе яны сумнеюцца, і гэта лічыцца паўнавартасны пераклад. Вось. А у цябе ёсць прафесійная адукацыя. Па-першае, хто ты па адукацыі, што ты сканчваў і што такое адукацыя на факультэце беларускай філалогіі? Ну, это просто філфак, а не факультэт прама беларускай філалогіі, але я заканчваў Віцебскі дзяржаўны універсітэт імя Петра Мироновича Мяшчырава па спецыяльнасці беларуская філалогія. Вось, ну, насамрэч досыць цікавая. Дарэчы, я себе перастаў чуць зноў, хтосьці выключыў мікрафон, карацей. А вось, ага, зразумела. А ты мог раней гэта зрабіць, а? Це я цяпер буду м'юціцца, калі вы не размаўляю. А вось што я могу сказаць наконт усіх вось гэтых перакладчыкаў, якія не маюць дыплома. Насамрэч дыплом сам па сабе ён не тое каб дужа шмат дае ў плане умення перакладаць, схільнасці да перакладу, умення прама добра нешта рабіць. Мне здаецца, што і чалавек з дыпломам можа дрэнна зрабіць, і я магу дрэнна зрабіць. Я вось ты не вось, дарэчы, Вожык, блин, я часам гляджу твои пераклады там всяких скетчаў ці фільмаў, і прама вельмі круто ў плане таго, што вельмі жывы тэкст, то бок не нешта такое суперлітаратурнае, амаль мёртвае, а прама вельмі жыва, вельмі круто, типа. Так это ж скетчы, дзядзька, што іх перакладаць? Не, ну нават у фільмах, дзе вось я тебе кудысьці запрашаў, по-моему, у «Зброю» ці куды, і ты там месцамі, ну, типа, пару слоў памяняў, але нашмат жывейш стаў тэкст просто ад таго, што ты пару слоў памяняў. Я люблю, калі Таму, смачна. як бы. Ну вось, і ты умееш. А тут і я не заўсёды умею. А ёсць людзі, якія яшчэ горш умеюць. Але гэта не значыць, што пераклад дрэнны. Мне здаецца, што бальшыня людзей вось, якія робяць субцітры, перакладчыкі, якія робяць субцітры, ну, типа, субцітры — гэта каб ты разумеў, пра што гаворка, што кажуць, агулам сэнс таго, што адбываецца. І тыпу, ну, там это цалкам адпавядае ўзроўню. А калі ўжо, ну, прынамсі мне так здаецца, агучка, дубляж, яшчэ штосьці, то там ужо варта мацней запарыцца, варта там, не знаю, калі хтосьці размаўляе, не ведаю, нейкай такой архаічнай мовай, варта і беларускія нейкія прыклады падабраць, такія састарэлых слоў, яшчэ штосьці такое, нейкія жарты мацней перакласці. Скажы, мацней перакласці, дзіўна гучыць. Скажы, а ці дапамагае табе твая адукацыя вось у тваёй сённяшняй працы? Ці дапамагае? Ну, вядома, я не магу сказаць чым. Таму што, ну, гэта, мне здаецца, як і амаль любая адукацыя, тыпу, ты вучышся, калі ты просто ходзіш універ, слухаеш лекцыі, прыходзіш на практычнае і ўсё, то, тыпу, ну, ты выпускаешься, ну да, вот у мяне ў дыпломе написано выкладчык беларускай мовы і літаратуры, літаратурна-рэдакцыйны супрацоўнік. Вось выкладчыкам ты дакладна можаш быць. Табе далі праграму, ты адвёў занятак, ну і як бы і ўсё. Это без праблем. А нечым такім творчым займацца, ну, напэўна, трэба крышачку больш чагосьці. Трэба шмат чытаць, вот у мяне там шмат кніжачак, амаль усе я чытаў. Трэба, не ведаю. Я вось хацеў пра іх спытаць. У цябе клёвы ачмурэнны фон. Вось хто не глядзіць відэаверсію, просто зайдзіце на ютубчык і просто зацэніце. Там, я б сказаў бы, гэта нешта штосьці ў стылі лофт. Я бы Ну, это нават просто сказаў, адзін з што гэта падобна на чырвоны кут у якой-небудзь бабушкі у гэтым у сельскай хаце, толькі змест ікон у цябе белліт. Ну, дарэчы, не белліт. Вот тут вот Шарль Бадлер, вот это, я не бачу, хто засвечана, вот это Владимир Маяковский, вот это я не помню, кто, бляха, хто гэта? Гийом Аполлинер и Фернандо Песоа. Таму всё, не база, белліта няма, толькі вось Янка Купала. Я зразумеў, што мне нагадвае твой фон. Ёсць такі рэпетытар беларускай мовы Міхась Чаркасаў, вітаю, Міхась, зноў. Я яго часта ўзгадваю. І ў яго таксама на заднім фоне кнігі. Я такі, і таксама прыблізна гэтак жа стаяць, то бок яны і так стаяць, то бок і так, так? Я такі, я всё сядзеў, думаю, што мне гэта нагадвае? А пра лофт, ну вось правая частка, разумееш, так? Ага, мгм. Ой, ну так, вось дзе ў цябе рука, вось тая. Такі, тыпу, ты жывеш у гаражы. Не, не можа быць. Ну, это бункер. Так это файна. Мне Пора. насамрэч здавалася, што гэта можа шпалеры ці... А, гэта шпалеры. Это Окей. просто шпалеры, так. Добра. Таму што Але гэта файна. Але Мне вельмі падабаецца. Мне падабаецца, дарэчы, гэты стылёк, калі вось цэглу бачна. Тут вельмі аўтэнтычна, як па мне. То бок, атрымліваецца, можна быць перакладчыкам, па тваім словам, пры гэтым не мець беларускай адукацыі. А для чаго тады адукацыя-то? Ну, шчыра, я пайшоў там, што мне цікава было. То бок, я магу, у прынцыпе, я магу наогул вот пахваліцца жорстка, дастаць шуфляды дыплом і сказаць, што вот у мяне ёсць, господи помилуй, вось такая паперка, і прямо зачытаць нейкія дысцыпліны, якія ёсць. Ну, то бок, як бы нешта, што я сам па сабе не стаў бы там, седзячы за кампом, такі, блин, а пачытаю я што-небудзь пра беларускую дыялекталогію. А тут як бы цэлы семестр, раз на тыдзень я прыходзіў на пару, і мне там хтосьці цэлую гадзіну расказваў пра беларускую дыялекталогію ці там кампаратыўную літаратуразнаўства. Ну, тыпу, шмат такіх рэчаў для агульнага развіцця, для агульнай нейкага культурнага бэкграунду. І то бок, ну, зразумела, што калі ты паралельна Паралельна не чытаеш кніжкі, не глядзіш які-небудзь відосы хаця б на Ютубе пра там штосьці, акрамя Містера Біста, то, ну, яно табе не шмат дасць. Але калі ты прама такі культурны хлопец ці дзяўчына, то насамрэч цікава. Вот я пайшоў, тому што мне цікава, я не вельмі шкадую, што пайшоў. Вось, было цікава. Ну, я магу толькі папарадавацца за цябе, бо я ведаю, што на маё аддзяленне, на мой факультэт увогуле ішлі тыя людзі, якія такія, не ўсе, вядома, не ўсе, але былі прыклады, і не адзін прыклад. Я ведаю, такія: ну, абы куды, абы просто была корачка. Вось. А далей яны як бы з замежнымі мовамі нават ні дня не працавалі. Я такі: ну, крышачку шкада часу, калі шчыра, неяк так. А ты вось Ну, ведаеш, з працуеш. беларускай філалогіяй так яшчэ мацней, тому что, ну, прынамсі у нашым універы, але, як я разумею, БДУ, там у Максима Танка такая ж самая карціна, что людзі падаюцца, напрыклад, на якую-небудзь псіхалогію, і ім кажуць, что у вас супер мала балаў, вы не пройдзеце нікуды, ні на водную нашу спецыяльнасць, але калі вы хочаце, ну, вот не сядзець год дома, можа, перапаступіце, можа, там яшчэ штосьці, вось ёсць такая спецыяльнасць — беларуская філалогія, і там, каб прайсці, трэба типа, ну, 200 балаў ЦТ сумарна, і вот як бы, ну, с вашими баламі вы хутчэй за ўсё паступіце. Як бы добрая палова групы — гэта былі вось такія чэлы, якія, ну, просто больш нікуды не паступілі. І сумна, але з іншага боку, ну і што? Вось чэлікам не цікава, а мне цікава. Як Ну, чалавек гэта з здорово. юрыдычнага факультэта, падпісваюся под кожным словам. Мне здаецца, адсоткаў 70 людзей, якія са мной навучаліся, гэта былі людзі, якія просто, у іх не атрымалася нікуды паступіць. Вось яны пайшлі, ці ведаеш, гэта былі тыя людзі, якія не ведалі, куды ім ісці, і яны хацелі нейкую спецыялізацыю, якая просто будзе гуманітарнай. І вось яны абралі, ну, тыпу, ну вось будзе юрфак. Тыпу, вось не хочу пайсці там быць настаўнікам, хочу быць там, не ведаю, юрыст, буду адвакатам. Ніхто з іх да адвакатуры ніколі не даходзіць, таму што адвакатура — гэта ёбаныя пакуты, і выйсці ў адвакаты і пачаць працаваць, ці пачаць працаваць суддзём, ці пачаць працаваць нармальна там у сакратарыяце суда, гэта даволі складана. А вось атрымаць просто такую адукацыю не вельмі. Таму я подписываюся. Слухай, такая тэма: ты зараз карыстаешься для беларускай мовы для стварэння масавага прадукту, то бок большасці сваёй гэта фільмы, серыялы, дзесьці анімэ, дзесьці крыху мангі я знайшоў нават. Я не ведаю, магчыма, у цябе ёсць у партфоліо якая-небудзь кніга, перакладзеная на беларускую мову. Магчыма, то так, такое так час ад часу здараецца. Вось, ці лічыш ты, што беларуская мова зараз зноў у занепадзе? Вось было адчуванне, вось мы, я памятаю, мы запускалі першы гікаўскі, была хваля людзей, якая прыйшла да беларускасці, ім было цікава спажываць беларускі кантэнт, яны спажывалі белліт, яны пайшлі. Ну, там, я думаю, што калі ўзяць нейкую статыстыку з Кінакіпа, у іх таксама можна паглядзець, што дзесьці ў 21-22 годзе шмат новых карыстачэй прыйшло на сайт. І не ўпэўнены на 100%, але вось гледзячы на свой проект, мне здаецца, што гэта так. Ці лічыш ты, што беларуская мова на дадзены момант зноў у занепадзе, і ці можа быць сапраўды беларуская мова мовай масавага прадукту? Ну, шчыра, мне наогул не вельмі хочацца пра такое думаць. Ну, як бы калі ўжо задумвацца, то вось былі часы, калі там у якім-небудзь 19 годзе я мог там сачыць за нейкімі там парай выдавецтваў кніжных, і там у іх кожны тыдзень новая кніжка, і там все я хочу купіць, я такі: блин, грошай няма на вот это, а я хочу вот это. І у выніку я просто разрываўся і не ўсё, што хацеў, купляў. А цяпер, тыпу, ну добра, калі раз на месяц штосьці крыху цікавае выйдзе. Але, ну, вот просто параўноўваючы там, колькі грошай я траціў вось. раней на кніжкі і колькі цяпер трачу на кніжкі беларускамоўныя, там вельмі вялікая розніца у гэтым плане, у плане яшчэ нейкіх вось падкастаў, меншы выбар і всё такое. Але не ведаю, мяне гэта заўсёды было, знаешь, звязана з, не ведаю, вот на Анібелі шмат было там хлопцаў, дзяўчат, якія такія: «Вось зараз як перакладу анімэ, як пяройдуць усе беларусы на беларускую мову, там што я пераклаў одно анімэ». І вот да, ну, не знаю, я заўсёды на гэта глядзеў: блин, вот ёсць такое крутое анімэ ці там круты фільм, я хочу, каб ён быў по-беларуску, і можа, праз 5 гадоў я яго перагляджу, таму что яно такое крутое, і вот цяпер я змагу пераглядзець по-беларуску. Я заўсёды неяк вось такога падыходу. Праўда, я нічога в выніку не пераглядзеў, але потым вось прайшлі часы, я крыху памяняў сваё стаўленне, что вот, ну, ёсць людзі, якія, не знаю, заказваюць. Вот я, дарэчы, прарэкламую свае паслугі: я самазаняты, а я перакладчык, я плачу падаткі, калі што. Вось, і вот ёсць людзі, якія мне плацяць за пераклады. Ну так круто, типа я жыву за кошт таго, што перакладаю штосьці, так значит, всё нормально, значит, всё круто. Может быть, аб'ектыўна, там по куче параметраў всё не вельмі круто, але, ну блин, мне по приколе, і не толькі мне аднаму. Вось як бы і ў Вужыка подписчикаў нямала, і хтосьці глядзіць ягоныя там агучкі, і вось нехта глядзіць першы гікаўскі. Ну ладно, типа круто. Адзін з гэтых людзей я. Вось, Ну, скора трэба будзе табе зноў транчык менавіта. адпраўляць за вампірчыкаў. Так, дарэчы, так, я, не, Лёша, можете зам'юць? Вось, Артём у нас зарэгістраваны як ІП, ІПшнік, правильно? Ну, я самазаняты, я плачу падатак на прафесійны доход. Вот. Прафесійны доход. Карацей. Ты раскажы крыху падрабязней, ты так крышачку, ведаеш, так ускользь узгадаў. З якімі мовамі ты працуеш і што ты можаш прапанаваць людзям? Ну, я першую чаргу з англійскай на беларускую перакладаю, але ў прынцыпе, як бы былі выпадкі, калі я перакладаў японскае кіно, ну, як бы з англійскай, але тыпу праз транслейт, праз нейкія нейрасеткі, праз слоўнікі я магу з абсалютна любой мовы, ну, паглядзець, што там напісана ў арыгінальных субцітрах, параўнаць з тым, што ў англійскіх, у там украінскіх, рускіх, яшчэ нейкіх, і нейкі найбольш адпаведны арыгіналу, і пры гэтым прыгожы варыянт уставіць у беларускі пераклад. Ну, як бы мова тут не праблема. Зразумеў. То бок Хаця, канешне, хацелася б ведаць мільён моў і перакладаць заўсёды з арыгіналу, гэта мары. Пачакаем, пакуль Маска нам чыпы паставіць у галаву, і мы будзем тады Ну, нейраперакладамі займацца аўтаматычнымі. Слухай, ну пераклады, окей, але ж гэта хіба гэта ўсё? Ты ж яшчэ Ну, Ну ты ж яшчэ і агучкі, агуч. Вось. Так. Не, ну калі шчыра, тыпу, агучкамі я пачаў займацца ў першую чаргу як, знаеш, дадатак да перакладу, таму што вот калі ты перакладчык, мне падаецца, можа быць, суб'ектыўна, можа быць, ёсць людзі, якія наадварот, там усю аўдыторыю сваю сабралі на тым, што яны толькі перакладаюць, але мне здаецца, што тыпу, калі ты просто субцітры робіш, то ты як бы не вельмі запатрабаваны. А вот калі яшчэ агучкі, то адразу вакол цябе, ну, нашмат больш людзей як мінімум падпісваюцца просто. Ясна. Штось яшчэ дадаць хочаш? Можа быць, там, я не ведаю, там пляшу, танцую. Не, ну. Карацей, вось, звяртайцеся да Артёма, у яго будуць, мы пакінем усе спасылачкі на соцсеткі, ўсё афіцыйна, ўсё добра, я таксама. Ты так сказаў, я вось зараз уже думаю, што мне самому трэба будзе звярнуцца да Артёму, таму што я зараз шукаю літаратурнага рэдактара слэш перакладчыка на праект. Я такі самазаняты, беларускі. Мы можем гэта дамовіцца. Я тут у пачатку просто так крышачку абараніў пра тое, у каких ты агучках і перакладах паўдзельнічаў. Я вось з таго, што я сабраў за адносна апошні час: «Эксперыменты Лейн», З Ну, это таго, я толькі перакладаў і гадоў 5 таму. Ну, гэта тое, што ведаеш, гэта тваё партфоліо, якое блізка да мяне. Вось «Эксперыменты Лэйн», «Рык і Морці», як я разумею, гэта ты пераклад, які я Ну, толькі пераклад. Камбэк. Вось «Клуб сняданак», «Магутная девятка», «Зброя», «Девять паловай тыдняў», «Сёрфер», «Аліса», «Граф», «Ідэальны сум». І вось гэта такое маленькая частка. Агулам я у тебе реально больш за 400 тайтлаў убачыў у канале. Там зразумела, что гэта не ўсё розныя тайтлы, гэта могуць быць розныя серыі аднаго і таго же аніме, гэта можа дзе-небудзь гэта меншая колькасць працы, таму што я як разумею, ты не заўжды цалкам перакладаеш усё, ты можаш перакладаць частку, калі яно Ну, так перакладаю працуе. я звычайна ўсё, але калі агучваю, то напрыклад, у «Фалауце» ёсць серыі, дзе ў мяне тыпу 10 радкоў. Ну вот всё, 10 рэплік агучыў, плюс адна вось да гэтага 400. Просто тут гэта, як гэта буду называць з гэтага моманту, гэта праблема гомзіка. Па-першае, калі ты спіш, а па-другое, як ты гэта сумяшчаеш са сваім звычайным жыццём, такую колькасць працы, таму что там сапраўды яе дахера. І як яшчэ вось сярод гэтага паспяваць зарабляць грошы, таму што здаецца, што ў цябе вось зноў-такі звонку здаецца, што у цябе гэта асноўная праца, а вось астатняе гэта не нешта вось такое, оно ўтарычнае і просто прыносіць табе грошы на існаванне. Ці правы я, ці маю рацыю? Ну, я апошні вось, а я не помню, колькі часу, ну, апошні час нейкі як бы просто самазаняты, і просто вось мне сяджу за кампом, тык-тык-тык, і грошы капаюць на картку. Ну, як бы я не вельмі багата жыву, у мяне вось эта кватэра не ў мяне ва ўласнасці, але гэта наша кватэра з жонкай, і як бы, ну, нормально жыць можна. Ну, то бок гэта не нейкія вялізныя грошы, гэта не там той заробак, які, хаця блізка да таго заробку, які я меў вось, пакуль адпрацоўваў адукацыю, але, ну, як бы грошы, да. У мяне няма праблемы гомзіка, таму што я прачнуўся, ой, пацягнуўся, сеў за комп і сяджу, перакладаю, вось пакуль жонка з сваёй працы не прыйдзе. Ну да, вот жонка яшчэ працуе, таму грошыкі ёсць. Мы можем паразмаўляць пра тое, колькі звычайна зарабляе перакладчык беларускай мовы ў Беларусь? Не абавязкова пра твае. Ну, тут яшчэ пытанне, да, таму што я не ведаю заробкі. У мяне няма асабліва сяброў, якія вось таксама самазанятыя, таксама перакладчыкі, таксама ў той же сферы працуюць. У прынцыпе, вот 1000 на месяц беларускіх я маю, улічваючы, што я сяджу дома, улічваючы, што у меня сваё жытло, я плачу толькі камуналку, улічваючы, што там, не знаю, усе абставіны, мне не вельмі шмат трэба, мне хапае на жыццё. Вось. Таму у прынцыпе дзесьці я, можа быць, менш бяру, чым варта было б, менш бяру, чым гэта каштуе там у нейкіх гэтых самых фрылансераў больш прафесійных з 20 гадамі досведу, але як бы, ну, быццам бы нармальна, быццам бы грошы ёсць. Пытанне, якога ў мяне няма у спісе, але ўсё роўна мне трэба спытаць. Ты ўжо ж даволі шмат год гэтым займаешься, у цябе шмат тайтл, у тебя есть нейкія лайфхакі для таго, каб вось, напрыклад, ты умееш быстро перакладаць там фільмы, напрыклад, як ты гэта тэхнічна робіш? Наўрад ці ты просто чытаеш нейкі радок, а пасля гэтага яго рукамі цалкам перапісваеш на беларускай мове. Ці карыстаешься ты якімі-небудзь нейрасеткамі, вось як-небудзь тэхнічна ты тэкст перакладаеш сабе, каб вось ён первічна быў перакладзены на беларускую мову, а потым займацца вы толькі вычыткай, ці ёсць нейкі іншы варыянт перакладу? Насамрэч не, звычайна не. Ну, то бок бывае, што я, каб сэканоміць прама, хаця не той, каб ён моцна эканоміцца, але асабліва нейкія свае штукі, за якія не атрымаю грошы, да, вот калі вы мне заплаціце, я ўсё буду рабіць это самае. Вось. Ёсць нейкі сайт, які, як я разумею, translate subtitles кропка, может быть, нет, які праганяе вось файл субцітраў праз, по-моему, Google Translate просто. Там І, типу, Google ну, Translate, так, 100%. Ну, то бок. Як бы атрымліваецца, і ў прынцыпе, ну, можна не думаць над нейкімі простымі вельмі радкамі, там што, ведаеш, калі ты сядзіш, рукамі думаеш, асабліва вельмі доўгі час, некалькі гадзін, там персонаж кажа: «I'm sure», і ты такі: «Я упэўнены». Гучыць неяк ненатуральна. Ці скажа просты беларус «I'm sure», «я упэўнены»? Можа, трэба... І вось сядзіш рэальна на пустым месцы, шукаеш па слоўніках нейкую лухту абсалютную. Вось як бы дазваляе вось такія рэчы адключыць, але як бы все роўна практычна з нуля трэба перапісваць, ну, 90% радкоў. Вось, а ў астатнім, ну, тыпу, мне здаецца, вось калі з'явіліся нейрасеткі, сталі прама папулярнымі, хтосьці раіў паспрабаваць, да і мне самому было паспрабаваць цікава просто праз нейрасетку перакласці, потым адрэдагаваць. Але я разумею, што гэта плюс-мінус тое ж самае, што вот там праз Google Translate, і дзесьці мне нават прасцей, ну, просто ручкамі. Вот у мяне ў браўзеры заўсёды адкрыты Вербум, заўсёды адкрыты слоўнік.орг, заўсёды адкрыты там кантэкст Reverso.net, ну, это на русскую перакладае па кантэксце, але да. І мне здаецца, што мне вось з нейкім набором інструментаў, плюс там яшчэ штосьці ў закладках, куча нейкіх матэрыялаў, мне прасцей ручкамі гэта ўсё перакласці, чым сядзець з чатам GPT, перапісвацца пра тое, што а вот якія сінонімы да слова «дрэнны». Я просто на слоўнік.орг зайду, я ведаю, дзе там ляжыць слоўнік сінонімаў, я там заб'ю «дрэнны», хуценька ўбачыў, все, конец. То бок мне, напэўна, хутчэй вось рукамі ўсё зрабіць, чым з чатам GPT тым же самым ці Перплексіці, ці яшчэ чымсьці стасавацца. Але пры гэтым, ну, магчыма, тым, хто толькі пачынае зараз перакладаць, хутчэй будзе праз нейрасеткі гэта рабіць. І, можа быць, я дапускаю, што вот пераклад чалавека, які першы раз сеў за стол і пачаў перакладаць, зроблены рукамі, ён будзе, ну, крышачку, можа быть, нават горш, чым пераклад праз нейрасеткі. Ну, тут як бы любая праца вось такая, што дызайнера, што хоць каго, мне падаецца, калі ты толькі сеў, калі ты нічога не можаш, нейрасеткі зробяць лепш. Калі ў цябе ёсць там хоць пара месяцаў досведу, ты ўжо, ну, трошку лепш робіш. Ну, хачу дадаць тут яшчэ, што мастацкі, менавіта мастацкі пераклад, а я асабліва Ну, таксама аўдыёвізуальны пераклад так званы, дзе ты мусіш адаптаваць пераклад да таго, што адбываецца. Ну, нейрасеткі ж не бачаць, што адбываецца на экране. Ну, так. У залежнасці ад сітуацыі там можа быць «I'm sure», як ты сказаў, зусім і не «I'm sure». Вось, то бок аўдыёвізуальны пераклад, ён яшчэ крышачку такі своеасаблівы, калі мы кажам пра нейкую там такую нармалёвую якасць. А не карыстайся ніякімі там туламі для аўтаматызацыі пераклада? Я, на жаль, забыўся, як яно называецца. Тыпу, есть такая тула аўтакад, нет, ну, аўтакад гэта для архітэктараў. Карацей, там, дзе, ну, не карыстайся ты такім, не? Дзе Не, я не чуў у пра тебя ёсць такое, нейкая ну, база з ужо перакладзенымі, не? Всё вот тут. Ох. Не, ну, можа быць, калі ты мне скінеш, я пагляджу, можа быць, штосьці зручнае для сябе адкрыю, а для пакуль што, ну, як бы большая частка ручкамі, астатняе, ну, сапраўды часам бывае. По-моему, вот летась я «Грамадзянскую вайну» так перакідываў вось у гэты сервіс, які праз Google Translate праганяе, і просто рукамі ўсё правіў. Ну, здаецца, быццам бы нядрэнна, хаця пастаянна, і я сам на гэта увагі мала звяртаю, вельмі часта ён блытае «ты» і «вы», і у цябе просто ў адной сцэне один персонаж кажа «ты», потым ён жа кажа «вы», і вот туды-сюды я Таму што «you». Мне здаецца, гэта праблема «you» за ангельскай мовай. Так. Слухай, а паколькі мы ўжо пра гэта размаўляем, як бы ты на дадзены момант ацаніў якасць валодання беларускай мовай у вось нейрасеткамі накшталт чата GPT? Ну, больш за ўсё чата GPT, я, таму калі шчыра, што не карыстаюся асабліва. То бок мне часам прикольна пагуляцца, паглядзець, што ён можа, але потым я зараз не вспомню, колькі месяцаў таму я открываў апошні раз нешта такое. Ну, то бок я не знаю. Просто цікава, ці лічаць перакладчыкі, што чат GPT пачаў размаўляць на ўзроўні сапраўднага беларуса, ці атрымалася Не. зараз зрабіць. Ну, гэта ці што пытанне нам на будучыню, таму что як не дзіўна, тут больше за ўсё у мяне мова камунікацыі з нейрасеткай — гэта ангельская мова, потому что Не-не-не, Лёш, не, ён стане размаўляць нармалёва на беларускай тады, калі мы ў соцсетках пачнём нармалёва пісаць. А так пакуль я бачу, я хварэю у футбольным матчы за Швецыю, я такі: «Ну, ачуньвай, не хварэй». Ну, то гэта літаральны выпадак быў, вось. Таму Мне, дарэчы, да, таму нам што далёка. На футбольным матчы трэба заўзець, мяне навучыў Мелказёраў. У мяне было яшчэ нейкае пытанне. Слухай, а ты пачаў займацца перакладамі каб што? Просто вось каб ты захацеў, каб гэта было на беларускай? Ці была яшчэ нейкая прычына? Ну, насамрэч так, просто захацеў, каб гэта было на беларускай. Наогул гэта быў, по-моему, мой 10 клас. І прыкладна тады была вось уся гэтая тэма з Вейшнорыяй, памятаеце? Памятаеце? Яны у сябе на сайце адкрылі тыпу форум, дзе можна было прямо, я уже не помню, як это выглядала, но, карацей, там можна было ствараць свае як бы партыі і удзельнічаць Там была у выбарах. партыя Анібела, гэта я дакладна памятаю. Вось. Ну, дакладней, я не ведаю, я гэтым мала карыстаўся, але я знайшоў нейкую партыю анімешнікаў, і ў іх была спасылка на Анібел там. І я такі: «Ого, такое бывае, вау». Я адкрыў, гэта была яшчэ група ва ВКонтакце, я далучыўся, такі: «Вау, круто, класна». І я ўбачыў, што іх ёсць типа раздзел з мангай асобны. Я туды далучыўся, такі: «Блин, круто, цікава, вось людзі сядзяць, перакладаюць мангу. А што, тыпу, калі я таксама паспрабую нешта такое?» І вось я паспрабаваў, нейкі ваншоцік узяў там на 25 старонак, не ведаю. І я яго пераклаў. Я ўсё вот спампаваў, знайшоў карцінкі ў высокай якасці, замазаў тэкст арыгінальны, упісаў беларускі, все такое. І гэта заняло меня тыдзень, і я такі: «Ну блин, калі за тыдзень я зрабіў цэлы ваншот, можа быць, як бы можна і працягваць гэтым заняцца, просто цікава, ну, цікава справа насамрэч». Вось я напісаў адміну на той час групы Белмангі, ну я не бела, і ён мне такі: «Вау, круто, малайчына, асабліва для першага пераклада прама клас, давай я табе дам правы адміна ў гэтай групе, і ты сам апублікуеш». Я такі: «Што?» Тыпу, я першы раз штосьці такое зрабіў, і ўжо мне правы адміна даюць. По-моему, меня дагэтуль правы адміна Белмангі ва ВКонтакце, я не ведаю, ці сидят. А я выдаліў сваю старонку ВКонтакце, таму ўжо няма, напэўна. Але так, і вось і пайшло. У мяне падобная гісторыя. Я быў адмінам суполкі у ВК, ну, адным з адмінаў, я там быў не галоўны, Агратрэш. Там, дзе на трасянцы херачылі ўсе. Памятаю такую. Слухай, такая гэта животрепещущая нейраслоп і беларускія пераклады. Што я маю на ўвазе? Зараз з'яўляецца даволі шмат нейраслопавых рэчэй, якія пранікаюць у беларускую мову, напрыклад, ШІ музыка, напрыклад, ШІ вершы, напрыклад, з'яўляюцца людзі, якія ў Трэдсе, калі ведуць свае аккаунты, генеруюць на беларускай мове пасты за іх. Ну, тыпу, мы ўжо бачылі паст, гэтыя сацыяльныя сеткі, якія введзе чат GPT, але яны пачалі з'яўляцца і на беларускай мове. Просто як да такога ставіцца, асабліва з боку таго, што ты настолькі глыбока вось знаходзішся на дадзены момант у беларускай мове? Ці гэта яшчэ не ператвараецца у вось эфект даліны? Калі шчыра, не ведаю. Ну, я часам бачу такое, канешне, і першая ж рэакцыя гэта: «Ага, зразумела, нейронка, пук наверх, наступны пост». Ну, то бок так, гэта ёсць на любой мове. Ну, як бы круто, что тое, што ёсць на любой мове, есть і на беларускай. Я ў гэтым не удзельнічаю, калі шчыра. Не круто, что гэта Ну так. нізкаякасная слапяра. Я недавно, мне мой знаёмы даслаў спасылку на, ёсць на ютубе канал. Там вершы, я спадзяюся, што там сапраўдны вершы, напісаны чалавекам, бо яны, ну, даволі неблага. Вось чат ГПТ, мне здаецца, горш напіша. Вось, але яны пакладзеныя на Суна. Там усё Суна, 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 і там даходзіць нават да таго, што апісанне, вось ведаць, апісанне под кожным відэа можна дадаваць, і там апісанне, ну, бачна, што яно тупа згенераваны, то бок чувак просто копіпасціць і ўстаўляе, нават не вычытвае. Там у яго можа напісана быць там замест Ага, вы попросили написать описание для нового відэа. Вось описание. Вось я таким вось, то бок там замест «па скуры» на коже, і потым ідзе нешта на беларускае, то бок ён нават не вычытвае вось на такія вось моманты. І я такі открываю каменты под нейкай музыкай, ну, там музыка, вершы, пакладзены на музыку, і там: «О боже, как это чудесно!» Я такі: «Вы, боты сюды прыйшлі, в сэнсе, як это может быть чудесно?» Ось. Ну, як ведаеш, тэорыя мёртвага інтэрнэту: один бот загрузіў вось гэта, другі бот адкаментаваў, трэці бот рэпостнуў дзесьці, чацвёрты бот таксама адкаментаваў пасля гэтага рэпосту. Ну ладно. Ну вось мне падаецца, з развіццём новых дата-цэнтраў у нас вот такое будзе ўсё больш і больш. Потому что мне нават под маімі відосамі на ютубе таксама адны і тыя ж каментарыі пішуцца. Я такі: «Ну ясна, хтосьці прасоўвае беларушчына на ютубе такім чынам». Дапамагае. Як на твой погляд, вот у нас існуюць канторы, хацеў сказаць, існуюць некаторыя праекты, якія перакладаюць на беларускую мову класічным правапісам, тарашкевіцай так званай. Ну, так званы, гэта сапраўды тарашкевіца. Мы Но тут можна карыстаемся паспрачацца. Ну, я ў плане таго, што вось існуе у інтэрнэце зараз умоўна плынь, што вось тарашкевіцай правільна, неправільна наркамаўкай. Есть іншая плынь, што не давайте, калі ласка, называць наркамаўку нарматыўкай, а не наркамаўкаю, то бо гэта абразліва у адносінах да вось сучаснай беларускай мовы, таму што яна вось такая, і не трэба называць яе наркамаўкай. Ці жывыя пераклады на дадзены момант класічным правапісам, ці лепей гэта рабіць так званай наркамаўкай, як это, божухна, правильно сказаць, нарматыўным правапісам? Так, вось, і ці трэба далей за гэта змагацца? Бо у інтэрнэце да 2010-х гадоў Браніслаў Тарашкевіч. Это каб потым, калі што, ну вот у мяне ёсць, я грошы патраціў на вось эту кніжку, я не супраць, я не хейтер. Ну, я зразумеў пытанне. Як бы сказаць, ну, па-першае, наконт таго, што тарашкевіца, не тарашкевіца, насамрэч, як бы гісторыя беларускай мовы, яна лінейная. Вось як бы перыяд, дзе нічога няма, гэта вось Францішак Багушэвіч, ну, наогул як бы старабеларуская мова, потым паўза, дзе не было наогул ніякага правапісу, ніякага пісьма практычна, вельмі мала там, калі штосьці было, то адзінкавыя нейкія помнікі, і потым новая беларуская мова, гэта вось Дунін Марцінкевіч, гэта Францішак Багушэвіч, вось там няма ніякай нормы. Ось часткова там Янка Купала, больш першыя ягоныя творы напісаныя вось у час, калі не было ніякага стандарта правапіснага. Потым вось прыйшоў Браніслаў Тарашкевіч, ну, як бы былі іншыя чэлы, якія штосьці прапаноўвалі, ну, вось варыянт Тарашкевіча, ён быў такі найбольш распаўсюджаны, ўплывовы. А вось была тарашкевіца, і потым на яе аснове зрабілі рэформу там 33 -го года, вось гэтую сумна вядомую, потым рэформа, калі не памыляюся, 58 -го года, дзе штосьці прыбралі, штосьці пачысцілі, а штосьці все яшчэ засталіся. Ну, тыпу рэчы тыпу «камунізм» пісаўся праз о, потому что комунізм — такое інтэрнацыянальнае слово, ну як яго можна пісаць праз а, гэта ж зусім штосьці іншае, святатацтва нейкае, комунізм будзем пісаць праз о. А вось, ну, потым это прыбралі, безумоўна, і вось рэформа 2008 года, самая апошняя, самая актуальная, сучасная, так сказать, наркамаўка ці сучасны акадэмічны правапіс. Вось як бы гэта тое, што мы маем цяпер. А вось гэта тарашкевіца, гэта як бы З аднаго боку, хочацца сказаць, што вяртанне вось туды, дзе гэта толькі пачыналася, але насамрэч вельмі многія рэчы там гэта просто вось штосьці ўзялі з правапіса восьмого года і наверх нейкія нормы вось адсюль паклалі. І ў выніку у нас, напрыклад, Карфаген — гэта Картаген, таму што тое, што мы транслітаруем як F у наркамаўцы, у Тарашкевіцы як бы транслітаруецца як Т, але ў традыцыі Тарашкевіцы гэта наогул як бы больш да старажытна гэтай самай грэцкай мовы, і там наогул Картагас нейкі павінен быць ці штосьці такое. То бок сучасная Тарашкевіца — это не вот тое, что взяли адсюль і паклалі сюды, это тое, что взяли вот это, успомнілі, что было там, і вот штосьці змяшалі, штосьці атрымалася. Но это, скажем так, рейджбайт на каменты дрэнныя, калі што. У мяне я кніжку купіў, я падтрымаў фінансава, таму, хаця што я падтрымаў фінансава? Інстытут беларускай мовы, ладно. Вось таму так, праблема Тарашкевіцы просто ў тым, што бальшыня нейкіх слоўнікаў тэрміналагічных, яшчэ чагосьці такога, яны пісаліся вось якраз тады, у там 20-30 гады, і прайшло вот амаль стагоддзя, больш за стагоддзя дзесьці. І, ну, безумоўна, існуюць там слоўнік англа-беларускі Пашкевіч, які як бы Тарашкевіца і все такое, але да, але ў асноўным як бы нейкага там сучаснага тлумачальнага слоўніка Тарашкевіцы не існуе, а сучаснага арфаграфічнага слоўніка Тарашкевіцы не існуе. Калі ты хочаш спраўдзіць правапіс пэўнага слова, ты, ну, просто не можаш гэта зрабіць, бо слоўніка не існуе. Ты хочаш паглядзець тлумачэнне пэўнага слова, ну, слоўніка не існуе, ты не можаш, трэба глядзець, як там Крапіва патлумачыў, а Крапіва — жахлівы русіфікатар, ён там напісаў всякой лухты, каб наблізіць штучна беларускую мову да рускай. Таму як бы, ну, самы лепшы, самы просты і самы адэкватны спосаб — это вось тыя слоўнікі, што ёсць, тыя слоўнікі, што сучасныя, што пішуцца вось сучаснымі даследчыкамі, на іх абапірацца і, можа быць, для сваёй цікавасці штосьці глядзець вось у тым, што было 100 гадоў таму. Але не ведаю, цалкам адрынаць усё, што вот за апошняе стагоддзе было зроблена, таму што гэта русіфікацыя, таму што гэта саветы, таму што гэта камуністы хацелі знішчыць беларускую мову, ну, не знаю, можна, але, ну, нічога тады не застанецца. Вось таму сучасным акадэмічным правапісам, наркамаўкай робім пераклады і, ну, тыпу, все роўна трэба шмат разбірацца з тэрміналогіяй, штосьці шукаць, але мне здаецца, там уже знайсці нашмат больш верагоднасць і нашмат прасцей знайсці штосьці актуальнае, штосьці нармальнае, блізкае да таго, як людзі рэальна размаўляюць, чым у вось гэтых слоўніках стагадовай даўніны, да больш многія з якіх гэта вот слоўнік Байкова Некрашэвіча, там вельмі шмат, слоўнік Ластоўскага таксама, вельмі шмат слоў просто прыдуманых гэтымі людзьмі, таму што, ну, вот по-беларуску прикольно было б, каб вот гэта слово гучала так. Нідзе ніякіх прыкладаў ужывання няма, у дыялектных слоўніках гэта не сустракаецца, ніхто ніколі так не казаў. Ну вот у кабінеціку кабінетныя мовазнаўцы прыдумалі, што вот это гучыць по-беларуску, і рэальна прыгожае слова месцамі, але, ну, такіх словаў няма просто. Ну, слухай, я от вось з кола таго, што я знаходжуся тут на дадзены момант у Літве, і тут існуе інстытут літоўскай мовы. І вось іх адна з прямых задач — гэта, напрыклад, з'яўляецца нейкая слова, якое прыходзіць, напрыклад, у мову праз англіцызм, напрыклад, гэта слова «падкаст». Вось. І ў гэты момант збіраюцца вось гэтыя мовазнаўцы і прыдумываюць літоўскамоўны адпаведнік слову «падкаст». І так з'яўляецца слова «тынклалейдэ». Тынклалейдэ. Божухна. Вось. І яно лічыцца больш аўтэнтычным, таму што вось яно літаральна там з двух літоўскіх слоў збудавана і атрымліваецца такой адпаведнік. Тут ёсць адпаведнікі словам «менеджер», «тралейбус», гэтак далей, гэтак далей. То бок нібыта за тым назіраць за тым, каб было нарматыўна і прыходзілі новыя словы, вось нібыта праз тое, што яны вось беларусіфікаваныя, ці там вось у выпадку Літвы яны літоўсказаваны, калі так можна выразіцца, то атрымліваецца недрэнны шлях. Ну, это як варыянт. Многія мовы вось по такім шляху ідуць. У некаторых мовах славянскіх, вось у былым гэтым самым, у былой Югаславіі, яны вось по такім шляху пурызму жорсткага, дзе не прымаюцца ніякія запазычанні, толькі нашы родныя карані, і там сапраўды не камп'ютар, а, ну, калі там карані перакладаць на беларускую мову, які-небудзь вылічальнік, таму што камп'ют — гэта тыпу вылічваць, ну вот вылічальнік. Ну, варыянт, але У мяне ёсць знаёмы, які замест смартфона кажа «гаварач». Я такое чуў. По-моему, Дранько Майсюк прапаноўваў замест наогул тэлефона казаць «далькажык», тыпу мы кажам «удаль», «далькажык». Ну, хтосьці так кажа, але вельмі мала. Блин, напішыце ў каментарыях беларускі адпаведнік падкасту. Гаварыльня. Мой варыянт. Гаварыльня. Гаварыльня, блин. Трындзельня. О. О, нормально. Таксама гаманільня. Класс, слухайте, ну, тут можна накідваць іды накідваць. Давай гэта апошні, гэта у гроб Тарашкевіца, так скажем. Ці можна сказаць, што у сучасным інтэрнэце Тарашкевіца памірае вельмі хутка? Таму што да збудавання другой версіі Вікіпедыі, калі там у нас же зараз ёсць две Вікіпедыі, ёсць Тарашкевіца, ёсць наркамаўка. Вось дагэтуль існуе меркаванне, што большасць артыкулаў у беларускім інтэрнэце была напісана беларускай Тарашкевіцы. Ці можна сказаць, што адбыўся драматычны пералом і на дадзены момант мы нашмат больш схільны да наркамаўкі ў інтэрнэце і што вось яна цалкам захапіла ўсё, што ёсць у сеці? Ну, я не могу сказаць, што ўсё, бо нават у тым жа Тэлеграме, дзе, здавалася б, большыня каналаў, яны, напэўна, все-таки наркамаўкай пішуцца, ну да, нават там ёсць каналы асобныя, там у кожным канале у каментах некалькі каментатараў прынцыповых ось пішуць тарашкевіцай. Але ў прынцыпе, ну, напэўна, так, напэўна, сапраўды гэта, ну, не столькі памірае, колькі раней інтэрнэт быў даступны ж вельмі малому колу людзей, і калі ты там палітычна афіліяваны ці яшчэ штосьці там гэта самае, то так, табе больш верагоднасць таго, што ты будзеш сядзець у інтэрнэце, пісаць там па-беларуску і, адпаведна, карыстацца тарашкевіцай. А цяпер вось нядаўні ці цяперашні школьнік прыходзіць у інтэрнэт, вырашае: «Я буду пісаць па-беларуску», яго ў школе вучаць, ну, сучаснаму правапісу, ну так ён і будзе пісаць. Часткова тут, напэўна, ну, часткова гэта пра мяне, і часткова тут, напэўна, ёсць праблема, што ты пачынаеш, ты разгублены, так бы мовіць. Таму што я памятаю, як я дазнаўся пра слова «кляс», там пра слова «сымбаль», і я такі: «Блин, это ж сапраўды па-беларуску, напэўна», таму што я ніколі раней такіх слоў не чуў, а я рускамоўны, і вось я шмат беларускіх слоў наогул не чуў, і, напэўна, калі я чую штосьці новае, то гэта правільна і па-беларуску. І я памятаю, як я ці не я, ці мой аднакласнік, хтосьці з нас напісаў вось у нейкім сачыненні па беларускай мове слова «сымбаль», і настаўніца прям такая: «Няма такого слова!» А мы такія: «Так як няма, ёсць!» Ну, а вось агулам пакрысе адбываецца вось такі пераход, часткова таму, што новыя людзі прыходзяць, якія ведаюць толькі сучасны правапіс, часткова таму, што, ну, напрыклад, вось у мяне тут выдатная кніжка, якую я яшчэ не чытаў, напрыклад, «Арэхавы палац», выдадзеная ў выдавецтве Змітра Коласа. Ось Зміцер Колас да, я не помню якога года, можа быть, восьмага, выдаваў тарашкевіцу ўсё, да і не толькі ён, там Логвінаў, яшчэ штосьці. А пасля там 8-10 года, плюс-мінус у тыя часы, бальшыня выдавецтваў перайшлі на вот сучасны акадэмічны правапіс, і як бы ты хочаш купіць кніжку, верагоднасць таго, што яна напісана тарашкевіца, нашмат меншая, чым калісьці даўно. Ну, як бы, адпаведна, сапраўды пераход адбываецца, можа быть, ён збольшага ўжо і адбыўся. Паводле твайго ўласнага меркавання, то, што ў нас розныя правапісы, розныя школы, хай так будзе, да, розная школа, гэта ок ці хай лепей ўжо б адна была? Ну, з аднаго боку, хацелася б, напэўна, не ведаю. Калі не ўсе беларусы карыстаюцца беларускай мовай, всё такое, лепш за ўсё, ну, каб не было сітуацыі, як у мяне ў школе, калі я дазнаўся сімбаль, я карыстаюся сімбалем, а мне кажуць: «Няма такого слова». Я такі: «Што?» Гэта, напэўна, дрэнна, але з іншага боку, но чаму не? Вот у рускай мове доўгі час і, по-моему, нават дагэтуль часткова існуе тыпу дзве школы, як я разумею, маскоўская і петербургская, і там частка слоў вымаўляюцца по-рознаму і там, частка месцаў, ну, просто прынята. Я думаю, многія ведаюць, что там у Піцеры кажуць «парадная», а вось у Москве кажуць «пад'езд», і тыпу часткова гэта дыялектныя такія асаблівасці, а часткова, ну, это ж пра адукаваных людзей, якія гэтыя нормы замацоўваюць пісьмова ў нейкіх тэкстах. А вось часткова гэта і пра мовазнаўчы выбар. Ну вот ёсць такі, ну ладно. Ну, у меня застаўся тыпу апошняе пытанне, паколькі некаторыя людзі, асабліва тыя, якія былі падпісаны на мяне ў твиттары, шмат хто пра мяне даведаўся праз тое, што я зрабіў два пераклада Гары Поттера на беларускую лацінку. Вось. І мне даволі цікава паразмаўляць з чалавекам, які зарабляе сабе на жизнь, на жыццё перакладамі і прафесійна, вон у цябе колькі разумных кніжак, які вось будучы лёс беларускай лацінкі. Бо як у кожным канале з'яўляецца тыя, хто піша тарашкевіцай, з'яўляюцца і тыя, хто піша беларускай лацінкай. Нехта карыстаецца архаічным варыянтам, нехта карыстаецца класічным варыянтам, нехта карыстаецца афіцыйным варыянтам. По майму адчуванню, афіцыйным варыянтам вось тых, хто пішуць у першым гікаўскім ці ў чыловай суполцы, афіцыйным варыянтам карыстаюцца менш за ўсё. Больш за ўсё карыстаюцца то тым, што называется класічны варыянт. Вось якое на твой погляд будучыня беларускай лацінкі ва ўнутры Беларусі і вось якая у беларускай лацінкі зараз, што з ёй адбываецца, таму што яна ж зараз таксама жыве, нехта ёй карыстаецца? Ну так, але вось як ты сказаў, ёсць людзі, вот ёсць агулам носьбіты беларускай мовы, где там мой экран заканчивается, хоп, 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 вот это носьбіты беларускай мовы, толькі я, атрымліваецца. А вось там умоўна, ну вось так, вось тут тыя, хто сучасным, штось я занадта рухаю руками, тыя, хто сучасным правапісам, тыя, хто класічным, а з іх, ну вот такі кавалачак, можа быть, карыстаюцца лацінкай, то бок яшчэ менш, чым вось класічным правапісам. З іх таксама там на некалькі групак яны падзелены па тым, якой лацінкай яны карыстаюцца. Ну, напэўна, з аднаго боку, гэта ўсяго вельмі мала, і гэта ўсё памірае, і гэта ўсё сумна, і всё такое, а з іншага боку, ну, кніжкі ж лацінкай выдаюцца, але мала, вельмі мала. Не ведаю, ну, тыпу, як нешта жывое, что чаго вот, што вельмі распаўсюджана, чым людзі карыстаюцца, чаго шмат у свеце, напэўна, хутчэй нечым так. Ну, тыпу, ёсць людзі, якія перапісваюцца лацінкай, вядуць каналы і гэтак далей, але многія з іх робяць гэта лацінізатарамі, а для многіх з іх, я памятаю, вось як я ў сваім 11 класе там вёў нейкі нататнік, дзе пісаў толькі лацінкай, всё, ну, прикольно, да, а потым я в универ поступіў і такі: «Блин, а он же конспекты буду писать лацінкай». І я там просто вось так я не паспяваў, а тут яшчэ выводзіць нейкія, ну, як бы прывычныя для мяне сімвалы, бо я там англійскую вучыў у школе і записываў штосьці лацінкай англійскай, але, ну, вот паспяваць за тым, што кажа лектар, немагчыма нават кірыліцы, калі ты больш прывучаны да кірыліцы, не тое што лацінкай. Таму, ну, вот з часам кінуў гэта. Таму, можа быць, адзінае, што можа быць, вось у вельмі далёкай будучыні, калі мы все з вами будзем дзядамі, размаўляць неяк вось так, прыйдзе хто-небудзь і скажа: «А вот мы, помните, як вось калісьці там, по-моему, у Казахстане ці дзе перавялі вот з кірыліцы на лацінку алфавіт». Ну, можа быть, і у нас штось такое будзе, маўляў, трэба быць бліжэй да Еўропы, вось там амаль усе карыстаюцца кірыліцай, лацінкай, варта і нам. З іншага боку, з кірыліцай мы некалькі тысячагоддзяў. З лацінкай некалькі стагоддзяў, таму не ведаю. Як бы, ну ладно. Пажывём, побачым. Адзінае, што хачу дадаць, у мяне план не дажыць. Ну, планаваць не трэба, быць гатовым трэба. Слухай, тады, ну, так, у нас жа сёння падкаст часткова на мове, пра мову. А што рабіць з мацюкамі-то? Што ты робіш? Як вось, што ты робіш з мацюкамі? Ну давай. Да похуй нахуй. Не, калісьці у мяне насамрэч быў падыход, што вось кожны англійскі fuck — гэта, блядь, пизда, говно і все такое. Але, ну, насамрэч не кожны англійскі fuck — это блядь і гэтак далей. Ну, тыпу, по-рознаму. Что значит Ну просто Что значит блядь? Это не беларускае слово, беларускае святая, чистая. А вот, у старабеларускай мове было слово. Ну, дарэчы, так, і ў старабеларускай мове было слова блядаваць, грубо кажучы, ну, якое значыла, мела два значэння: па-першае, ну вот, быць прасціtuткай, а па-другое, хлусіць. То бок блядь — это той, хто хлусіць, ці тая, хто хлусіць, у тым ліку. А вось, ну, зараз такого значэння няма, але слова было у старабеларускай мове. Вы можете адкрыць слоўнік старабеларускай мовы і знайсці там слова блядь. Ну, як бы банальна, там слова хуй. Вот у рускай мове ёсць слова хуй, у польскай мове ёсць слова хуй, ва украінскай мове ёсць слова хуй. Вы думаете, вот тое, что было пасярэдзіне на гэтым абшары, все такія: «Хуй, не». Гэта не наше. У нас только Это не наше. Чэлес, все. Толькі чэлес. Так, толькі чэлес. Струк і джинджик. Вось. Менавіта. Ну так, але вось таксама як бы пытанне, дзе дзесьці ад нейкага персонажа вот струк і джинджик прагучыць круто, пиздата, а дзесьці там, не знаю, ну, калі гэта доктар, то персонаж доктар, ён хутчэй скажа ці пеніс, ці хуй, калі грубавата трэба неяк. Ну, тыпу, ёсць шмат прапановаў, тыпу, вот трэба казаць не «пайшоў ты нахуй», а «каб тебе качки затапталі». І тыпу, ну, калі персонажы у нас вяскоўцы, то ну так, будзе дарэчна выглядаць, а калі персонажы вось гарадскія жыхары, і там, не знаю, на машыне адзін уехаў у другога, і у адказ ён адзін другому кажа «каб тебе качки затапталі», это выглядае камічна. Ну, трэба просто разумець. У Вожыка ёсць ахуенны скетч на гэты конт. Лёг, калі у цябе ён застаўся дзе-небудзь, можешь просто вмонтировать яго, як судзілі Карла Францевича. Вось там. О, просто я помню, по-моему. Так. Сцёбна выйшла. Самае прыкрае, што я яшчэ ў гэтым скетчы памылак нарабіў, але да похер абсолютно. Не, ну по факце ж вось мы з вами зараз размаўляем, да і ў перакладзе гэта як бы хутчэй мастацкі пераклад, гутарковая мова, там не абавязкова ўсё мусіць быць. Вот у слоўніку няма таго слова бан, смяротнае пакаранне, ну ці прынамсі там палец адрэзаць. Да не, ну. Ёсць пурыстычнае стаўленне ў пэўнай колькасці крыху. людзей, но Конечно. тут уже, ведаеш, мне здаецца, справа густа асаблівага. Вось, асабістага, не асаблівага, асабістага, уласнага густу, і ну, it is like it is. Так, у мяне там потым ідзе пытанне пра тэлеграм-канал. Лёша, што ў цябе? У меня таксама пытанне про Давай. Телеграм-канал, потому можаш ты яго задаць. Ты вядзеш телеграм-канал з мемасамі, называется «Тупорылыя картинки». Мне здаецца, гэта адзін на дадзены момант з самых таких старэйшых телеграм-каналаў, наколькі я памятаю, ну, не ўвогуле з усіх телеграм-каналаў, а з телеграм-каналаў з мемамі, будзем казаць так. Наколькі я памятаю, ён з'явіўся дзесьці на 2 ці на 3 месяцы раней, чым з'явіўся канал Першага гікаўскага. Таму што здаецца, што у тваім канале мы калісьці, калі запускалі проект, я у Было цябе такое. яшчэ набываў рэкламу за якіх-ці там, тыпу, за 10 даляраў ці нешта накшталт таго. Вось. Як зараз увогуле сябе адчуваюць беларускія мем-каналы? Таму што, ну, гэта даволі складана: ты шукаеш мемы, перакладаеш мемы, прыдумываеш мемы час ад часу, гэта ўсё роўна час і гэта ўсё роўна даволі буйная праца перакладчыка, таму што жарты складана перакладаць, асабліва калі там ёсць нейкія wordplay, калі там ёсць нейкія вось такія штукі. Як яно працуе знутры просто? Ну вот пра wordplay я такое люблю насамрэч. Я вось якраз недавно, мы зараз агучваем, перакладаў Фэкхэм Холл, і там вельмі шмат нейкіх такіх прыколаў. Ну, тыпу, мне падабаецца перакладаць такое, дзе ёсць перакладчыцкая задача, такая праблема, і трэба яе рашыць. Ось трэба адаптаваць, трэба неяк, каб і прыкольна было, і не на 10 старонак з тлумачэннем прикола. Вось мне здаецца, у Фэкхэм-холе выйшла няблага з мемамі. Ну, туды-сюды, часам таксама выходзіць няблага. Ну вось знутры гэта быў, по-моему, 21 год, 20, по-моему, 21. Я яшчэ вось вучыўся ва універы, і нешта я такія: «А прикольно было б». Вот раней быў тэлеграм-канал «Тутэйшы», по-моему, ён называўся, з мемамі беларускамоўнымі, і потым ён на некалькі месяцаў штосьці там зусім перастаў посціць, потым стаў посціць тыпу адзін мем на тыдзень, грубо кажучы, а потым, як я разумею, яго прадалі нейкай рускай сетцы каналаў, і там просто пачала посціцца амаль адна рэклама і шмат скрадзеных мемаў, у тым ліку мяне. Вось. І я такі: «Блин, ну можна зрабіць штосьці іншае, штосьці сваё». Я стварыў канал, вось, і неяк пайшло. Ну, тыпу, я падпісаны на шмат каналаў з мемамі, я ў асноўным вось іх гартаю, знаходжу штосьці прикольнае і такі: «Оп, вот это будзе мне». Потым у нейкі момант там сядаю за комп, открываю фотошоп і цэлую пачку там на 20-30, раней, ну зараз типа 10 мемаў зрабіў, паставіў на таймер, ну і сядзіш, чакаеш, пакуль яны у цябе скончыцца. Вось раней, калі я вучыўся яшчэ ва універы, гэта было тыпу 5-4 пасты на дзень. По-моему, я прыдумаў сабе графік, тыпу мем на 9:05, мем на 13:05, штосьці там нейкая цытатка на 17:05 і на 21:05 мем. А потым я такі выйшаў на працу: «Ну блин, что там много», на один мем менш. Потым працы стала больш: «Блин, ну вот яшчэ на один мем менш». Потым яшчэ штосьці там, я стаў, не ведаю, менш чытаць, по-моему, і вырашыў: «Ну, цытаткі, ладно, все роўна на іх менш рэакцый, чым на чым заўгодна». І ў выніку вось адзін мем на дзень выходзіць, ну і дзякуй Богу. Мне здаецца, это такая тэма крыху для людзей, у якіх шмат вольнага часу, і, здавалася б, у мяне яго таксама шмат, але, блин, складана знайсці час, каб кожны дзень аж на тры ці чатыры карцінкі выдаваць. Таму одна карцінка, ну так. Хай гэтым займаюцца людзі, у якіх багата вольнага часу. А Менавіта. нам Менавіта. яшчэ беларушчыну з кален падымаць, калі што. Правильно. Дзякуй табе за канал, я рагачу і рэпошчу. Але здаецца, што Дзякуй. беларускія мемы і мем-суполка беларуская, яна жыве за конт таго, што яна толькі перакладае. У нас няма зараз ніякіх, амаль не з'яўляецца цалкам лакальных беларускіх мемаў. Гэта праўда? Ну так, вельмі мало такога насамрэч. Ось быў канал Белсквад, і, по-моему, ён дагэтуль існуе. Існуе. Штосьці пост, так, штосьці часам посціць, але пару гадоў таму гэтага было нашмат больш, там амаль усе мемы арыгінальныя. Але не ведаю, зараз хтосьці штосьці робіць, але, по-моему, тыпу бальшыня арыгінальных мемаў — гэта Янка Колас, Зубар, Белакола, і тыпу 5 гадоў, 10 гадоў адно і тое ж мусоляць. Ну ладно. Яшчэ ёсць канал з беларускімі мемамі, Белмеммаш называется. Ну, там, по-моему, таксама ў асноўным пераклады, але Ну, прикольны канал. Ці што просто існуе, таму ці што гэта подписываетесь. Люблю, бля, каналы з мемамі, гэта вось адно з майго самага найулюблённага. Я ўвечары ніколі не чытаю навіны, я не чытаю палітыку, мне гэта не цікава. Я открываю там, напрыклад, вось Это вельмі правильно. часто гэта тупарылыя карцінкі я открываю, у меня там, ведаеш, скапілася мемаў за апошніх 6 дзён. Я вось открываю і пачынаю просто кожны мем чытаць, вось, пакуль не прачытаю усе паведамленні, а там паведамленняў, тыпу, ведаеш, 16, 18. Я каплю кожны раз, каб пакекаць. Вось, дарэчы, колькі я там не займаюся перакладамі, колькі не займаюся агучкамі, вось летась я ездзіў да сяброўкі на дзень нараджэння. І яна запрасіла некалькі сваіх сяброў, і мы паміж сабой незнаёмыя, і вось пачалі прадстаўляцца: вось я там, і хтосьці кажа: «Вось я вяду такі падкаст». Такі: «О, да, чулі пра твой падкаст, прикольно». Вось я вяду это самое. А да мяне дайшло, я кажу: «Вот я Артём, я перакладаю, агучваю, можа, вы чулі там мой голас дзесьці, а яшчэ, дарэчы, у мяне ёсць тэлеграм-канал «Тупарылыя карцінкі». Все такія: «Вау, «Тупарылыя карцінкі», мы читаем твой канал». І тыпу, з аднаго боку, гэта нешта, чаму так, ну вот вельмі прикольно. Тыпу, з аднаго боку, гэта нешта, на што я менш за ўсё увагі трачу зараз, менш за ўсё сіл, менш за ўсё часу, а з іншага боку, больш за ўсё мяне ведаюць як адміна тэлеграм-канала «Тупарылыя карцінкі». Шок, шок. Ну, слухай, гэта ж не кепска, што цябе ведаюць Ну, праз дакладна гэты тэлеграм-канал, бо зусім не сорамная справа такім займацца. Гэта вельмі шмат сілаў трэба вытрачаць, каб просто трымаць яго на плаву. Улічваючы тое, што ў цябе пры гэтым, наколькі я заўважаю, у цябе няма ні моцных адпісак, нічога такога, то бок ты даволі Ну, лёгка утрымліваеш аўдыторыю. Але быў нейкі час, калі вось я досыць хутка рос, і я амаль дайшоў до 3000 подписчикаў, і быў нават нейкі перыяд не вельмі доўгі, калі мне было 3000 подписчикаў, а потым чамусьці вось зараз 2800, але гэта 2800 вот за, ну, 2 гады дзесьці ўжо трымаецца, таму, ну, добра, класна. Ну, у нас, дарэчы, даволі падобная тэма. У нас, я не памятаю, колькі у нас зараз у канале, по 1572. У нас быў таксама даволі моцны прыліў, калі мы атрымлівалі буст на пляцоўках Яндекса, атрымлівалі на Spotify галоўную старонку, і там просто наш тэлеграм-канал у апісанні подкаста прыкрэплены, людзі прыходзілі. Яно вельмі буйна расло. Я ў калісьці у якісьці момант такі: «Бля, до 5к дарасцім, ізі нахуй». Вось у выніку ты 1600, ён там у пікавы момант 1800, мне здаецца, быў, потым ён крыху падупаў. Вось, і так на дадзены момант і трымаецца, і болей пакуль не расце, але дзякуй за тое, што утрымліваецца. Просто я бачу, што ў цябе вакол яшчэ «Тупарылых карцінак» ёсць яшчэ і суполка, у якой 152 удзельнікі, якія тут Ну, это просто каменты насамрэч, але Ну, там ёсць нейкая суполка людзей, я вось про гэта кажу, что Ну, так. яны з'яўляюцца. Гэта вельмі класна, калі вакол проекта вырастае суполка людзей, якія яго ці падтрымліваюць, ці просто удзельнічаюць у ім неяк. Ці спрабаваў ты манетызировать «Тупарылыя карцінкі», ці там Патрыён, напрыклад, ці нешта такое? Быў час, калі я збіраў данаты, і вось гэта быў якраз час, калі я вучыўся ва універы, у меня была стыпендыя тыпу 120, можа, рублёў, штосьці такое, і я такі: «Блин, вот я хочу і кніжку купіць, і паесці смачна, і піва папіць, яшчэ штосьці, а грошай мала». І тыпу я такі чалавек, які там, не знаю, маму прасіць: «Мама, скінь мне грошы», лішні раз не будзе. Таму, ну, вот у мяне ёсць там суполка «Тупарылыя карцінкі», на той момант не ведаю, колькі там было, ну, можа, тысячу паўтары, можа, тысячу чалавек, і я такі: «Вот, дарэчы, падзякаваць мне за там гэта самае можна ось тут», і спасылачка там на штосьці, дзе я збіраў грошы. І, ну, там не нейкія вялікія сумы, калі што, як бы не больш за колькі там можна не плаціць падаткаў, паўну 10 тысяч на год, ну, типа там і блізка вось такіх сум не было, але, ну, прыемна там то піва папіць, то кніжку купіць, да. А потым, калі у меня ўжо з'явілася праца, а потым вось я скончыў адпрацоўку, пачаў самазанятым працаваць, ну, тыпу, а навошта? Я там рэпошчу час ад часу вот тое, што на сваім вось этом, на канале Артём публікую. Тебя асабісты, да, можа, канал яшчэ ёсць? Так. Ну, можа быть, там хтосьці подписывается на Patreon, может быть, хтосьці глядзіць нейкія фільмы. Добра, добра. Бо трэба займацца заўжды за манетызацыяй, таму што калі зусім няма ніякай манетызацыі, калі вось табе нават за Ну, так. месяц не прыходзіць умоўна 20-30 даляраў хаця б за праект, то гэта вельмі моцна падкашвае жаданне рабіць гэты праект пасля. Таму. Я ўсіх падбіваю: рабіце патрыёны, рабіце для патрыёна, рабіце унікальнае нешта і гэтак далей, гэтак далей. Да, дакладна. Кароч, не губляйце матывацыю і Ну так, мне вось я таксама трэба не губляць матывацыю. Вось я раней, калі яшчэ толькі у Анібелі штосьці перакладаў, я перакладаў, ну, дай бог, там ну, тры тайтлы на год і яшчэ там две-тры паўнаметражкі. А потым, калі я вось пачаў зарабляць з гэтага, я там на месяц тры паўнаметражкі перакладаю і, можа быць, там паралельна яшчэ серыяльчык нейкі паспяваю. Ну, то бок да, грошы матывуюць. Гэта так. Лёх, у меня по пытанні скончыліся, засталіся твае пытанні, таму А слухай, у нас пытанні былі крыху падобныя. Я хочу пагаварыць адзінае, што пра гэта, пра відэаэсэ. Якія планы, ці чакаць іх, бо мне асабіста я кайфую ад карацей, калі хто не ведае, відэаэсэ і відэаагляды на нейкія фільмы. Арцём у нас цяміць за фільмы. І ён рабіў і, спадзяюся, гэта будзе пытаннем, будзе рабіць яшчэ такія як бы мемныя ці каля мемныя відэаагляды у выглядзе відэаэсэ на нейкія там творы. Так? Што ў цябе з гэтым праектам, ці можна назваць гэта ўвогуле нейкім там праектам? Што? Шо? Ці будзе? Ну, я не ведаю, ці можна назваць это праектам, але ну так, было. Было. Што я там пра Супермена, по-моему, апошняе зрабіў. Ну, тыпу, мне цікава, мне хочацца, але ў мяне, знаеш, я хачу мацней, я хачу лепш і больш, але я не ведаю, па-першае, ці сам выцягну і ці будзе гэта цікава людзям. І вось, ну, ты можешь паглядзець, як бы першыя агляды у меня — это просто я пераказваю фільмы такі: ну вот тут вот это, тут вот то, подписывайтесь, ставьте лайк. А далей вось пра Супермена я наогул вырашыў для сябе: я не буду пераказваць сюжэт фільма, просто вось 10 хвілін пра яго трындзець, і я змог 10 ці колькі там, 15 хвілін пра яго натрындзець. Круто. І я там у канцы я кажу штосьці тыпу там: я паглядзеў пару цікавых фільмаў, я прачытаў пару цікавых кніг, і вось наступнае відэа зраблю пра гэта. І да, это хутчэй такое, знаешь, для сябе, каб я ўжо не адкруціўся. Але калі я гэта буду глядзець, я не ведаю. Вось у мяне задума зрабіць відос пра мужчынскасць, пра маскуліннасць. Вот у мяне на стале, оп, я адмыслова не прыбіраю, каб не забыць, не зрабіць выгляд для самога сябе, што я забыў гэта. Ось у мяне кніжка пра образ мужчыны, вось пра тое, як з часам змянялася ўспрыманне, тыпу, якім мусіць быць мужчына, і кніжка пра інцэлаў. Вось і як бы я хочу пра гэта зрабіць відос, пра некалькі там фільмаў падвязаць. Я хацеў спачатку просто гэтага самага Сёрфера, а потым я разумею, што, блин, а ёсць яшчэ вось гэты фільм, а ёсць яшчэ вось гэты фільм, а ёсць яшчэ вось Пераходны ўзрост. Дарэчы, так. Вось. Есть яшчэ гэты самы No Other Choice, якім я у частцы для патронаў рэкамендаваў паглядзець. І, блин, вот я хочу напісаць тэкст, я трошку нават сядаў пісаць тэкст, і, блин, я разумею, што калі я там 5 фільмаў стаўлю, якія я хочу, а дагэтуль у мяне усе відосы былі пра адзін фільм, то гэта будзе відос на 2 гадзіны, і як бы, ну, яго паглядзяць, але я так заябуся яго Так. Ёсць мантаваць, такая. записываць, пісаць. Таму не ведаю. Вот я хочу, але я не упэўнены, што хочу просто вот один відос, один фільм, пераказ сюжэта і потым пару слоў ад мяне. Я хочу штосьці прама відэаэсэ, але я не упэўнены, што выцягну прама відэаэсэ. Ну, Варта штосьці паспрабаваць. будзе калі-небудзь. Не Так. выцягнеш, халера з ім, боже мой. Зато Ну, не дарма я кніжкі Ну. чытаў, купляў. Вось одна 20 рублёў, другая 35, тыпу 50 рубасаў патраціў. Ну, каб ідзіце данаця, каб дарма это ўсё не было да Артёма. Насамрэч окупілася. круты, мне такога нават крышачку і не хапае. Вось я ведаю, што першы гікаўскі рабіў штосьці падобнае раней, вось відэаэсэшнае, вось на жаль. Ты так кажаш, нібыта ты гэтае відэаэсэ і не агучваў сам сваім голасам. Ты ніколі такога не было, вы што, я думаю, увогуле ні да чаго. Ладно, сур'ёзна, вось. Не, крутое было эсэ насамрэч. Да, было два эсэ. Одно эсэ было пра «Беларуская культура памірае», а другое эсэ пра сатанізм. І ёсць яшчэ нештачка, але ці пабачыць яно свет, гэта вялікае, вялікае пытанне. Яно, дарэчы, лежыць зробленае больш чым на 50%, але я настолькі моцна тады страдаў, калі рабіў вось першыя 50%, што мне другія 50%, я ўжо некалькі разоў открываў проект, такі: «Трэба, блядь, дабіць, яно ляжыць ужо 1,5 гады». Ну. Вось, прычым яно гук змантыраваны цалкам, усё сведзена, там трэба просто вось карцінак накідаць зверху, вось каб гэта ўсё. Лёша, накідаць карціны — гэта самая асноўная праца. Это забірае да халеры часу. Ну, тыпу, просто вось гэта шчыльнасць карцінак, потому что там змена мема праз кожныя, ну, там 2-3 секунды ідзе. Ну, я магу, меня страшно уяўляць, колькі на пошук і на монтаж сыходзіць часу просто. Я такі: «Ёпты, не, я б такое б не рабіў». Таму я вельмі добра разумею праблему Арцёма. Рабіць відэаэсэ — гэта пиздец. А потом тебе вельмі складана гэта. 230 праглядаў. Падкасты і памножаныя на 30 па часе. Ну, 200 яшчэ не блага. Ну, гэта, по-моему, 200 праглядаў — гэта сярэдні паказчык на такіх, ведаеш, не палітычных беларускамоўных праектах увогуле. Я про YouTube. Ну, ёсць вось нататнік, яшчэ хтосьці, дзе прама тысячы праглядаў, і адкуль? Хуй ведае. Першы гікаўскі, я не разумею. У нас на Ютубе ёсць людзі, якія нас глядзяць, у нас там ёсць под 20 каментароў стабільна. Гэта я, стабільна под гэта я. кожным выпускам. Дзякуй вялікі, што вы нас глядзіце. Вось, але адсоткаў 80 нас слухае у аўдыо і, мне здаецца, думае, што у нас на Ютубе некая гетта. Тыпу, што туды нельга заходзіць, таму што цябе просто грабануць. Гэта шабаны. Вось. Ну, слухай, нешта такое. У меня яшчэ ёсць падрыхтаваны бліц, калі гэта ўсё, бліц быў напрыканцы, ну, он запланаваны на канец. Вось. Артём, коротко. Сабы ці агучка? Раней я глядзеў у сабах, але чым старэй, чым станаўлюся, тым больш проста, блин, а мяне няма часу, няма сіл глядзець вось так і 2 гадзіны вось так і просто глядзець, не прапускаць ніводнага радка. Тыпу, я асуджаю, конечно, Netflix за тое, што, ведаеце, яны ж робяць фільмы адмыслова, каб пакуль ты ў телефон сядзіш, тыкаешся, ты мог сачыць за сюжэтам, але, ну, я сам так гляджу ў асноўным. Так, значыць, агучка, я так разумею. Добра. Перакладзі на беларускую мову «блядзей карёжат». Блять. Курваў перакручвае, давайте. А можна і блядзей, чаму не? Пераварочвае? Здаецца, гэта ідэальная назва для гэтага падкасту цяпер будзе. Ну, дарэчы, вось пасля нашай прамовы пра Браніслава Тарашкевіча цалкам можа быць. Пры ўсёй павазе да курву. Добра. Мільён баксаў, і ты ніколі не глядзіш кіно ў жыцці, увогуле ніякое. Пагадзіўся б ты ці не? Не, ну мільён, напэўна, крыху мала. Ох, вось такі вось мы. Таргі пайшлі. Ізі. Для мяне просто божухна, конечно, лям, каб не глядзець Не, ну, кіно, а можна во. глядзець серыялы. Ну, увогуле А нічога. можна чытаць сцэнарыі фільму. Можна глядзець порно. Хоць рукі занятыя будуць, А так? порнофільмы? Ой, Калі ладно. ў апошні раз ты глядзеў порнофільм, каб фільм быў дакладна? «Глыбокая глотка»? Слухай, Былі ў мае часы на гэтым самым, Белтэлекам меў такі сервіс «Зала», по-моему, дагэтуль мае. І там сярод каналаў быў канал «Русская ночь». І вот это быў адзіны спосаб, калі у цябе няма інтэрнэта, калі у цябе няма нічога, паглядзець порно. А, там Жахліва. Порножурналы, брат, порножурналы. А, ну вось у нас такога не было, прынамсі у мяне і маіх сяброў. Мне здаецца, там яшчэ паспрабуй доступ да гэтага каналу атрымаць, не ўсё так А проста. пэўны час вось наогул ніякіх праблем не было. Ну, то бок ты ўключаеш яго, там нічога няма, але калі ў цябе там нейкі ўзровень падпіскі, там можна, тыпу, записываць праграмы і як бы глядзець праз гэта. Ну ясна. Там ніякіх праблем. Цікава. Будзем ведаць. Не ведаю, навошта сёння такія веды, але Ну, я не знаю, ці зараз яно існуе ўвогуле. Ну так. Але калісьці былі часы. Ясна, значыць, мільёна мала. Тады яшчэ пытанне таксама, што тычыцца фільмаў. Найлепшы фільм усіх часоў і народаў, адзін. Не знаю, я не могу просто так назваць. Тыпу, у мяне заўсёды такая праблема, што найлепшая кніга, найлепшы музычны альбом, песня. Вы что, тыпу? А што прыйшло ў галаву? Скажы просто, што прыйшло ў галаву? Ну вось з леташніх фільмаў найлепшы. Тыпу, у мяне ж ёсць аккаунт на Letterboxd, і я там усе кнігі, господи, усе фільмы, якія я гляджу, я там дадаю ў спіс, што вот я праглядзеў, і вот там з пяці зорак я ставлю нейкую адзнаку. І вось адзіны фільм, якому я з тых, што выйшлі летась, якому я паставіў 5, гэта No Other Choice, таму рэкамендую. Всё, я вось просто у свой бэклог дадаю просто зараз. No Other Choice. Калі што, вось рэальна ёсць бэклог з прагледжаных і непрагледжаных. No Other Choice. Всё, гэта было ўсё. Дзякуй шчыра за параду з майго боку. Лёша. Спадзяюся, зойдзе. Ну што, тады, напэўна, будзем развітвацца, пакуль Лёша рамантуе свой гук. З вамі быў першы гікаўскі вож падступны, наш гость Артём, Артём папярэдні. Артём папярэдні. Зараз чамусьці Александр наступны знік, напэўна, ён будзе ну, як-то пералагінівацца, так, у рэстрым. Перападключацца. Перападключацца у рэстрым, каб сказаць сваё фінальнае слово. Калі не раптам не падлучыцца, то шчыра дзякую за размову. Мне было Дзякуй, цікава што паслухаць. пазвалі. Так, мне было цікава паслухаць. Я спадзяюся, што слухачам, штрых, гледачам таксама будзе цікава. Завітвайце да Артёма, он заўсёды адкрыты для ўсіх прапаноў і увогуле. Ну так. Вось, і Як бы шмат цікавага робім. Так. Таму вось, да наступных сустрэч.